Усім салют, гэта жывы эфір Еўрарадыё, Маша Калеснікова пры мікрафоне. 21 снежня ў сталічным Prime Hall адбудзецца вялікі канцэрт гурта Карамбамбуля. Каманда, якая сышла ў партызаны 2 гады таму ў Вільні, вось вырашыла на адзін вечар, а можа і нават на болей, мы зараз даведаемся, пакінуць свой утульны лес і павіншаваць беларусаў з калядамі. Чарговы дазвол, чарговая перамога, прывітанне, Лявон. Прывітанне, Маша, прывітанне ўсім. Так, правильно вы заўважылі, 21 стагоддзе, 21 12 месяц. Адзінкі, двойкі. Пакуль яшчэ не 21 год, но 17 з пераходам да 18. Так. Так, ну і вы запрашаеце ўсіх на канцэрт. Я ўсіх запрашаю на канцэрт, прыходзьце, не пашкадуеце, будзе весела. Сумна на Карамбамбулі не будзе. Хацеў, як звычайна сольная падводзіць, часам сумна, часам будзе весела. Будзе весела па-каляднаму, па-навагодняму. Адчуйце сябе ў калядным лесе. Напоўніцу. Вось. Я мушу таксама нагадаць, дазвольце, калі ласка, што нас можна з Лявонам глядзець онлайн у Фейсбуку, Аднакласніках і Кантакце. І калі ласка, задавайце пытанне нашаму госцю. За лепшае пытанне можаце атрымаць запрашальнікі на канцэрт Карамбамбулі. Так што, калі ласка, актывізуйцеся. Ну вось вы заяўляеце канцэптуальнае шоу, так, 21 числа. У сеціва ўжо патрапілі фота медалёў, якія будуць уручаныя героям года. А вось хто для вас асабіста стаў героем года гэтага і чаму? Ну, хто герой года? Цяжка вызначацца, так, такія пытанні. Ну, для мяне вось героі года гэта безумоўна тыя, хто ўдзельнічаў у абароне Курпатова ад забудовы. Ну, то першае, што прыйшло да галавы зараз. Тыя, хто не пабаяўся там выступаць, тыя, хто туды прыходзіў дзяжурыць. Ну, перадусім, это Дашкевіч і ягоная каманда, якія... У прынцыпе, гэта такая першая сур'ёзная перамога, калі далі задні ход, бо, звычайна, яны не даюць ніколі. Яны паказваюць, што не, вы тут не камандуеце, камандуем мы. Вось, а тут гэта было вельмі... Ну, мы, прынамсі, святкавалі это як і сваю таксама перамогу. Гэта былі, сапраўды, гераічныя падзеі. Але чарговая адліга, гэта таксама перамога маленькая? Чи гэта ўжо не адліга, а ўжо нейкі кірунак у нейкае пазітыўнае такое рэчышча? Ну, нельга казаць, што мы перамаглі. Безумоўна, мы чымсьці набліжалі гэта ўсё. Таму што былі шэраг канцэртаў быў, дзе я проста з гітарай і мікрафонам праходзіў побач з нейкім клубам, і потым там абсалютна проста так віншаваў клуб з нейкімі угодкамі, ці проста далучаўся да людзей, якія хацелі крыху там ужылі нейкі напой, хацелі паспяваць, я проста рабіў ім музычнае суправаджэнне. Вось, ну, можа быць, гэта таксама адыграла нейкую ролю у тым, што потым ўсё ж такі быў атрыманы дазвол, даруйце мне за такі звыклы выраз. Вось. Ну, святкаваць гэта як нейкую такую глобальную перамогу я б не святкаваў, таму што ўсё змяняецца ў гэтай краіне, ды ва ўсіх краінах, а ў гэтай тым болей ніхто не ведае, што там заўтра куды падзьме вецер, куды флюгер накіруе свой нос і як там будзе. Ну, цяпер абсалютна зразумела, што адбываецца. Ну, трэба зноў жа паварочвацца, хацеў сказаць, да лесу перадам мне. Да Еўропы тварам трэба павярнуцца чарговым разам. І таму ідзе чарговая лібералізацыя, мне здаецца так. Ну так, вы, атрымліваецца, потым Брута, потым Васюшкевіч. Засталіся толькі Дзісюкі, як вы думаеце, чаму іх пакуль? Ну так, так, яны пачалі. Сярожа наперад ішоў са сваімі біцэпсамі, так. Так. Ну, а чаму Дзісюкоў, як вы лічыце, ўсё ж пакуль не дазваляюць? А іх паўсюль не дазваляюць? Так. Ну, мне вельмі цяжка, як я магу тлумачыць дзеянні людзей, якіх я асабіста не ведаю, і логіка якіх мне абсалютна не зразумела, шчыра кажучы. Яны, бывае, кагосьці там забараняюць, кагосьці іншага дазваляюць. Мне цяжка зразумець тую логіку. Мне, можа быць, там нейкі ёсць асабліва пільныя людзі на Гарадзеншчыне, там, дзе дзеці прапісаныя, дзе ў іх рэгістрацыя. Можа быць, там, можа быць, адтуль яны тэлефануюць сюды і таксама кажуць, гэтых нашых давайце не пускайце нідзе. Хай у Польшах сваіх іграюць. Я ж не ведаю. Там вельмі цяжка зразумець. Мне здаецца, яны самі не ведаюць, правая рука, што робіць лева. Ну, магчыма, так. Вось, дапусцім, так, махнулі рукой, кажуць, всё, няхай ужо іграюць гэтыя музыкі, ужо хопіць нам там заганяцца з гэтай нагоды. Як вы лічыце, ці здольная, напрыклад, Карамбамбуля штомесяц, калі ўлічыць, што людзі засумавалі, так, па гэтай музыцы, вось збіраць той же Prime Hall?
Няма ніякага сэнсу штомесяц збіраць прайм-хол матчы. Добра, давайте тады не штомесяц, а раз на паўгода. Ну, паглядзім. Гіпатэтычна мы так і робім, так і замахнуліся. Таму што калі мы там ігралі ў гэтых друзьях, першы канцэрт за амаль што 10 гадоў перапынку, ну так за чыстых 7 гадоў перапынку. Ну ладно. Там што былі яшчэ першыя забароны, там таксама. Вось, то гэта было недзе там улетку ці ў траўні, не памятаю. Ну, ў раёне лета, недзе там. Цяпер зіма так атрымаецца, што раз на паўгода. Ну, паглядзім, мы ж абсалютна не ведаем рынок. Мы ж тут нічога не рабілі, нейкія такія падпольныя акцыі, альбо праходзіў з гітарай і праспяваў. А так, зараз трэба ўсё, калі не з поўнага нулю, але, ну, так, глядзець проста на сваім навуковым тыканнем, карацей, трэба зараз. Ну так, давайте, Лявон, зараз паслухаем з вами песеньку, вашу новую, «Партызаны каляднага леса». Ну і паглядзім кліп. Кліп. Хто, дарэчы, аўтарам стаў кліпа? Рэжысэр Серж Аўсянік гэтага кліпа. Мы з ім ужо супрацоўнічалі раней. І тут проста трэба было вельмі хутка зрабіць. Я вельмі ўдзячны ўсёй ягонай студыі яму асабіста, што вельмі аператыўна хутка ўсё зрабілі. І таксама студыі «Эверест» і Павлу Сінілу за тое, што проста звышаператыўна зміксаваў песню. Калі ласка. Мы не читаем бульварную прессу, не зависаем над
Нагадаю, што гэта жывы эфір Еўрарадыё. Маша Калеснікова пры мікрафоне, наш сённяшні госць Лявон Вольскі. Вельмі вас прашу, лайкайце наш эфір і абавязкова рэпосціце тое, што вы зараз бачыце. І яшчэ нагадаю, што задавайце пытанні Лявону, і за лепшае пытанне вы можете атрымаць запрашальнік на канцэрт Крамбамбулі 21 снежня. Так вельмі пагрозліва гучыць, за лепшае пытанне вы можете атрымаць. Так. Лявон, ну вось зараз вы пачынаеце ў нейкім сэнсе ўсё спачатку тут у Беларусі, так? В Беларусі ўсё весь час пачынаецца спачатку. Ці будзе яшчэ Вільня? І ці ёсць нейкі план скарэння масавага гледача? Як вы гэта сабе уяўляеце? Ніколі мы не мелі такіх планаў скарэння масавага гледача. Паглядзім, як оно пойдзе. Калі скорыцца масавы глядач, дык мы з задавальненнем тады пойдзем па этой дарозе далей. Наконт Вільні, ну, ёсць некаторыя пляны. Будзем, тут жа ж таксама непрадказальная наша сітуацыя. Разумееце, як тут што будзе павернецца. Тады з Вільні будзем аператыўна вырашаць. Вільню, безумоўна, шкада, таму што там ужо народ прывучыўся і з задавальненнем ездзіў. Это нават был своеасаблівы ритуал такі, прыехаць на канцэрт на 2-3 дні ў Вільню, заняць там кватэру, ці заселіцца ў гатэль, схадзіць у рэстарацыю, схадзіць на канцэрт, там падтапырвацца, потым зноў жа прыехаць. Ну так пашопіцца яшчэ зараз, відаць, ну, заадно так, в Акрополісе. Акрополісе зараз ужо там крыху спаў гэты імпэт. Глядзіце, ці ёсць такая верагоднасць, што вось паколькі ўсё зноў я тут нешта засярозілася на гэтым дазваленні, калі ўсё дазволена, так вы ж абяцалі, што не будзе больш Крамбамбуля выпускаць альбомаў, а зараз будуць канцэрты, слухач захоча нечага новага і прыйдзецца выдаваць альбом. Раз уже сказалі, што не будзем, значит не будзем. Будзьце трымаць слова. Ну, вось песню выпусцілі, потым з нагоды будзе яшчэ песня ці максі-сінгл, паглядзім, альбомы навошта. Ну добра, але пішуцца гэтыя адтапыркавыя рэчы, ці ўсё ж зараз больш цягне на сур'ёзныя нейкія рэчы? Ну, вось же напісалася адна. Ну, адна напісалася, адна. Правда, некаторыя журналісты ўспрынялі, што яна сапраўды сур'ёзная, што Крамбамбуля прыгразіла у выпадку псавання каляднага настрою смерцю людзям там. Ну, амаль што так это гучала. Вось. Ну, насамрэч, гэтая песня это набор такіх парадыйных выразаў і парадыйных рэчаў у кліпе. Такая туповатая комедия, як бы, і тое самае ў тэксце, так што і сама пародыя там ёсць, і сама іронія. Это зусім нічого сур'ёзнага в этом няма, наадварот, як я і казаў у прэс-рэлізе, што это людзі, якія згубіліся ў часе і прасторы, хутчэй за ўсё партызаны калядны лес, таму што это такі ўзаемавыключальны нейкі такія рэчы, партызаны, калядны лес. Ну так, а ў вашым лесе, дарэчы, снег выпаў? Там, ну... Са снегам у нас быў такі канфлікт узброены. Так атрымалася, што мы прыехалі паглядзець лес для здымку, і там было калядненька, так мы з'ехалі з лесу, прыехалі назаўтра здымацца, там ужо не было снегу амаль зусім, мы знайшлі адну нейкую такую палянку, дзе былі нейкія такія плямінкі снегу, і там нешта спрабавалі зняць, і там знялі лясныя ўсе кадры. А назаўтра быў аранжавы ўзровень небяспекі, ўсё засыпала просто па горла, аператар якраз з'ехаў на гэты дзень і не мог здымаць. Ну, так атрымалася. Тыповая беларуская сітуацыя. Сябры, нагадаю, што Лявон Вольскі сёння госць жывога эфіра Еўрарадыё. У наступнай частцы нашага эфіру мы абавязкова зададзім Лявону усе вашыя пытанні, так што не хвалюйцеся, ўсё будзе. Перарываемся на паўзу. Зразумець складана, застанься са мною сам на сам. Хоць я з кватэру туных, глядзіце на новае цуда. Вы Езусы у маіх турмах, я ў вашых палацах. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.
Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Міністэрства інфармацыі блакавала сайт беларускага партызана, і гэта першае пазасудовае блакаванне СМІ. Рашэнне прынятае па выніках маніторынгу гэтага рэсурсу. На гэтым рэсурсе рэгулярна з'яўляюцца матэрыялы, у якіх змяшчаецца забароненая інфармацыя. А гаворцы на старонцы Мінінфарма, каментуе сузаснавальніца беларускага партызана Святлана Калінкіна. Крытыкі ўвогуле ніякага ні паведамлення, ні папярэджання, ні заўваг, нічога не даслалі, і што такога яны там знайшлі, мы не ведаем. Спачатку абсалютна лжывая інфармацыя была надрукавана на сайце Савецкай Беларусі, што ўладальнік беларускага партызана ўцёк ва Ўкраіну. Размова ішла пра Дмітра Галко, які, зразумела, ні ўладальнікам не з'яўляецца, ні рэдактарам не з'яўляецца. Кіраўнік юрыдычнай службы БАШ Олег Агеев лічыць гэтую забарону прававым прэцэдэнтам, а таксама канстатуе, што сёлета ў некалькі разоў узрасла колькасць рэпрэсій супраць журналістаў. Сімвалічна, што заснавальнік рэсурса Павел Шарамет быў таксама забіты ў выніку тэракту супраць журналіста ў Кіеве 20 ліпеня 2016 года. Мітрапаліт Мінска-Магілёўскі арцыбіскуп Тадэуш Кандрусевіч спадзяецца, што папа Рымскі на лета наведае Беларусь. Пра гэта ён распавёў журналістам сёння ў Мінску. У 2018, нагадаю, папа Францішак плануе наведаць Літву, Латвію і Эстонію. Мы хацелі бачыць папу ў сябе, молімся, але гэта не нашая кампетэнцыя, дадаў мітрапаліт Кандрусевіч. У суботу чакаецца воблачнае з праясненнямі надвор'я, па ўсёй Беларусі пройдуць мокрыя снягі, а таксама дажджы. Тэмпература паветра ад -3 да +3 і парывісты вецер да 14 метраў на секунду. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Яшчэ раз усім салют, гэта па-ранейшаму жывы эфір Еўрарадыё. Мяне завуць Маша Калеснікава, побач са мной Лявон Вольскі. Усім прывітанне. Завуць мяне Лявон, так, а прозвішча Вольскі. Гэтым разам так. Мы размаўляем... Гэтым разам так мяне. Ну, пра Юзіка, що мы таксама памятаем. Вы ж часам у гэтай іпастасі таксама выступаеце. Вось 21 числа Крамбамбуле дасць вялікі калядны святочны канцэрт у Прайм-холл, так што, калі ласка, задавайце Лявону пытанне, аўтар лепшага пытання атрымае запрашэнне. Атрымае, так, запрашальнік на дзве асобы на канцэрт, натуральна. І зараз я задаю ўжо гэтыя вашыя пытанні. Калі ласка, Максім Комлік пытаецца, цяжка браць барэ на 5-м ладу, Лявон? Гледзячы, якія струны і якая гітара. Калі струны 9-ка, то не цяжка, а калі 12-ка, то ўжо цяжэй значна. Мазалі могуць быць? І гітара. Нет, просто цяжка трымаць барэ. І калі гітара, бываюць такія, раней пры Савецкім Саюзе былі такія для трактарыстаў гітары з такім шырокім грыфам, там все было барэ цяжка трымаць, а цяпер досыць гітаркі такі вестерн стылю уже, я пра акустычнае кажу, так лягчэй. А на всякіх Гібсон типу Фендер, на Фендеры зусім лёгка. Дзякуй. Лёкса Кузьмін, пытанне Лявону. Песня «Маё каханне», якія эмоцыі вы адчуваеце, калі пяеце яе? Што для вас асабіста значыць гэтая песня, якія вобразы малюеце падчас яе выканання? Дзякуй. Гэта песня досыць даўняя, адносна, безумоўна, але досыць і эмоцыі... Мне цяжка вам перадаць эмоцыі падчас выканання песні. Я не адчуваю слоўны нейкі там, ці нейкі там... Падчас выканання трэба ўсё ж такі крыху канцэнтравацца на выкананні, бо калі паддавацца моцным эмоцыям і нейкім думкам сваім, можна проста вылеціць з тэмпу, забыцца на словы. Такое часта бывае, асабліва ў такіх песнях, ведаеце, уже зайграных, типу «Трох чарапахаў» ці «Госці», ты пра нешта можаш падумаць, там, я ж не магу тут нічога ўжо напартачыць у гэтых песнях. І тут раптам ты адчуваеш, што все іграюць, а ты стаіш там і нешта і думаеш. Ну, напрыклад, я і забыўся на словы і вылецеў. Так што, ну, якія эмоцыі? Нешта лірычнае. Мікіта Пастухоў пытае, спадару Лявоне, калі будзе сумесны выступ дуэтам з Сергеем Міхалком? Ну, пакуль што нічого такого не плануецца. Былі нейкія там больш за год таму лёгкія перамовы, але это былі намеры, больш далей за гэта не пайшло, і хутчэй нічога бліжэйшым часам такога чакаць не выпадае. То бок на канцэрце 21-го Сярожа не з'явіцца. Ну, там жа... Ну, Сярожа... Адкуль я ведаю, можа з'явіцца раптам. В сэнсе, ну, не планавалася, а ён можа з'явіцца. Зараз нас паслухае. Ну, Супрадэн можа там на парашуце, там, пад купалам цырка.
З мядзведзем. Так. Андрэй Шырвель, прывітанне, такое пытанне ў мяне. Крамбамбуля вырашыла ўзнагародзіць медалямі сваіх прыхільнікаў. А якую медаль і за што Лявон бы уручыў свайму гурту? А можа Лявон лічыць і сябе вартым узнагароды? За якія дасягнення? Якой працай ці дасягненнем Лявон ганарыцца? Якія б медалі і за што атрымалі б удзельнікі гурту? Якое доўгае такое пытанне, шматпланавае. Ну, удзельнікаў гурту можна уганароўваць за розныя прафесійныя дасягненні, за трываласць, за прысутнасць на сцэне, не гледзячы на неспрыяльнасць умоваў, за добры настрой падчас кепскіх падзеяў, за шмат за што можна уганароўваць, за адданасць партызанскай ідэі, за паяднанасць гэтага атраду. Можна шмат за што. Што тычыць мяне, дык я досыць самакрытычны і сціплы чалавек, і нічога мне не трэба ад гэтага. Ну, хіба што там народнага артыста атрада партызанскага нейкага. А так ад урада беларускага? Вы што? Ад урада беларускага? Ну. Чаму? Я з жахам думаю, што раптам мне тэлефануюць і говораць: слухайце, Вольскі, вам тут заслужана. І што тады мне рабіць? Што, канцэрт у філармоніі? Не, тады давядзецца адмаўляцца, і гэта будзе такі непрыемны скандал. Адмаўляцца ж давядзецца. Адмаўляцца. Вы ўсё ж адмовіцеся? Не, я, канешне, прыму. Не, так гэта як бы ад нас, ад усіх беларусаў. Ну, а яны проста як бы... Не, калі ад усіх беларусаў это адно, а калі ад ураду гэтага, то это зусім іншае. Я не думаю, што гэты урад, ён як бы канцэнтруе усю нацыю ў сабе. І што ён увасабляе як бы менавіта тое, чым дыхае, чым усе дыхаюць, пра што ўсе думаюць. Мне падаецца, што на гэтым этапе ўрад уже вельмі далёкі ад народу. Бо мне здаецца, што яны і жывуць, і ездзяць на такіх аўто, і так пачуваюцца як арыстакраты. А ўсе астатнія, мне падаецца, такія смерты. Іван Тунгусаў пытае, ці цяжка было жыць з дрэдамі, але я просто скажу, ці цяжка вам зараз жыць з дрэдамі? З дрэдамі цяжка, калі іх заплетаеш. Гэта цяжка, это вельмі балюча. А жыць з імі што цяжка? Сабраў хвост і так просто... Не цяжэй, чым з доўгімі валасамі просто. А чаму вы вырашылі? Не трэба расчэсваць. Ну, это круто, так. Трэба значна радзей трэба мыць. Ну, вот так. Можна навогул не мыць. Калі хочаш, можна і не мыць. Можна рэдка мыць. Самыя адказныя моманты. Ну, дарэчы, так. А чаму вы вырашылі вярнуць іх сабе? Вашы ж некалі яны былі ўжо. У мяне ніколі не было. Як? А ты з Канановічам, відаць, былі? Так, у Канановіча былі з нашай каманды дрэда. У мяне не было дрэда. Слухайце, это досыць практычная рэч, я магу сказаць. І менш на шампунь тратаў, і менш вады выдаткова. Кожны беларус, скарасей, у перыяд крызісу мусіць заплесці сабе дрэды. Нагадаю, сябры, Лявон Вольскі сёння госць Еўрарадыё. Калі ласка, задавайце пытанне Лявону пад гэтым стрымам і абавязкова лайкніце яго і падзяліцеся з сябрам. Калі будзе мала лайкаў, не атрымаеце? То вы не атрымаеце. Калі ласка, Дарыуш Жукоўскі піша, кеды бэндзе концэрты в Варшаве? Дарэк. Ну, цяжка казаць, што нічого не планавалася. Але мы, безумоўна, узновім супрацу з гэтай тэрыторыяй. Можа быць, спачатку будзе акустычны канцэрт, як гэта прынята, а потым паспрабуем мы з Крамамбулі, можа быць, сольны. Але гэта справа не бліжэйшых месяцаў. Абавязкова, Дар'юш, абавязкова, я ведаю, што ты разумееш беларускую мову. Карацей, прыедзе, Лявон, прыедзе. Ну, мы плануем, але не ведаем калі. Окей, Стас Пешко. Лявон, давайте пофантазируем. Представьте, что резко... Повысился курс. Не. Путем революции или другим так ожидаемым всеми нами путем меняется нынешняя власть. Отразилось бы на вашем творчестве это событие или все осталось как прежде? Может быть, у вас были бы вопросы к любой власти? Или тут вопрос в личности главы нынешнего строя, со сменой которого все проблемы идут? Надеюсь на искренний и развернутый ответ. Галоўнае, каб часу эфірнага хапіла. Разгорнуты адказ, гэта вельмі, можа быць, зацягнуцца на такое пытанне, сакраментальнае разгорнуты адказ. Ведаеце, гэта досыць... Не трэба думаць, што... Як назваць гэта чалавека? Што беларускі кіраўнік раптам, ну, скажам так,
знікае там, кудысь там доўга з'язджае, штосьці такое здараецца. Не трэба думаць, што адразу ўсё узнікнуць усе праблемы, насамрэч. Тут уся праблема такіх аўтарытарных уладаў у тым, што ўсё завязана на вузкую купку людзей. І калі гэта развальваецца, то пачынаюцца яшчэ, можа быць, большыя праблемы. Таму што ўсе прызвычаліся да гэтай улады, ён уже, прабачце, больш за 20 гадоў. І калі пачне гэта мяняцца, то будуць ломкі, таму што мы не праходзілі шокавую тэрапію. Мы пачалі, увайшлі ў яе і адтуль не выйшлі. Там і захраслі, і потым все это раскруцілася назад. А ў свеце няма такіх проста... То, што цяпер мы займаемся проста падхарчоўваннем убытковых прадпрыемстваў за грошы, якія пазычаем. А каб была шокавая тэрапія, мы мусілі ўсё это зачыніць, народ мусіў прызвычаіцца да... як у Польшы это было. Натуральнай гаспадаркі? Так, не натуральнай. Натуральнай гаспадаркі зараз шмат хто жыве. Вось. Каб мы гэта прайшлі, то быў бы іншы ўзровень развіцця этого грамады. Но мы гэтага не прайшлі і не хочам праходзіць. Таму... У прынцыпе, народ свой выбор з'елаў, як калісьці казалі, он сапраўды выбраў тое, каб хадзіць на працу, атрымліваць за это невялікія грошы, але нічого не рабіць. Вось. Какое-то задавальняе. Ну і што мало. Зато і стабільна. За гэта давядзецца ўсё роўна плаціць рана ці позна. Таму што ў свеце няма іншай мадэлі ніякай. Альбо будзе так, як у Карэі паўночнай, альбо будзе так, як у суседзяў нашых. Але ваша творчасць змянілася б? Штосьці, безумоўна, змянілася. Але тое, што было напісана раней, што я ж не буду яго перапісваць. Можа быць, актуальнасць некаторых там змянілася песень, якія з Савецкага Саюза яшчэ актуальны з 89-го года. Напрыклад, песня «Земля», як не дзіўна і як не смешна, дагэтуль такая шчымлівая і актуальная, дагэтуль нічого як бы і не мянялася з таго часу. Я быў бы рада, каб песні, шмат якія песні такія вострыя былі б не актуальныя, і трэба было пісаць новыя, такія пра каханне, свабоду, сонца, вецер і кветкі. Дзякуй. Ягор Амбражевіч, які самы памятны канцэрт у жыцці? Усе адказы патрабуюць нейкай разгорнутасці, правда? Я вось заўсёды казаў і буду казаць, няма аднаго найпамятнейшага канцэрту, няма улюбёнага пісьменніка, улюбёнага кампазітара, улюбёнага мастацкага твору, кнігі, песні, нічога гэтага няма, таму што гэта шмат было канцэртаў, і кожны з іх я памятаю. Я памятаю іх усе. Нічого сабе, яка вас добрая памяць. А што? З аднаго боку, іх не было так шмат, як у Металлікі у канцэртаў. Нават не ведаю, колькі іх там было ўсяго. Я магу любы так канцэрт у любым горадзе узгадаць, што там адбывалася, дзе там хто біўся, дзе не біўся, дзе спакойна прайшло, дзе было больш народу, дзе было менш народу. Выдатна памятаю першыя туры на РЭМ, калі мы ездзілі на грамадскім транспарце, напрыклад, з Бярэсці ў Гародню, там з бабкамі, якія паўсвінні везлі. А мы з гітарамі там паўсалёну перагарадзілі. Усё гэта досыць памятаецца. Такі самы памятны канцэрт. Звычайна апошні яны больш натхняюць. Быў выдатны канцэрт Крамабулі на Літбір на фестывалі ў Лідзе у гэтым годзе, калі там проста было столькі народу, мала дзе я столькі бачыў. Хіба што на Майдане. 100 000, так? Так. О, круто. Хіба што на першым Майдане ў 2004 годзе там было 1500, напэўна. Там было яшчэ круцей. У сэнсе напоўненасці пляцоўкі, безумоўна. Давайте працягнем. Так, Алексей Івашкевіч. Сёння зноў пачалі блакаваць розныя рэсурсы. Першая рэакцыя на гэта негатыўная, і хацелася б заблакаваць штосьці ў тых, хто блакуе. Але гэта негатыў нараджае толькі негатыў. Калі падысці з боку баланса, неабходна нешта адкрыць. Што б вы адкрылі ў межах беларускамоўнай прасторы, чаго нельга было б ніколі заблакаваць? Дзякуй. Нешта такія разумныя сёння пытанні, нейкія разгорнутыя адказы. Інтэлектуальна все так. Я думал, тупыя жарцікі нейкі ў стылі Крамабулі нічого не атрымліваецца. Бачыце як. Трэба нейкая тут палітыка, эканоміка. Тое, чым я не займаюся, звычайна. Я яшчэ пра біткоіны у вас запытаю потым, правда? А я некампетэнтны. Добра. Добра. Не, адкажу. Я ж в эканоміцы і палітыцы некампетэнтны таксама, но пытаюцца, трэба адказваць нешта. Так што вы сур'ёзна не слухайце мои все это адказы, это ўсё некампетэнтнасць і непісьменнасць, насамрэч. Вот про бары на пятым ладзе могу.
Я уже все Ну сказал. так, Компетент, абсолютно компетентны. Что на Фендере, что на Гибсоне. І гэта будзе розныя бары. Вось, што там, пра што мы пра тое, што трэба такое адкрыць, каб немагчыма было зачыніць. Заблакаваць, так. Заблакаваць. Ну, можа, трэба так душу адкрыць сваю. Душу і сэрца трэба для ўсяго новага, ўсяго, толькі не кепскага, для ўсяго такого светлага, чыстага, празрыстага, станоўчага. І потым, каб гэта немагчыма было заблакаваць. Вось што трэба зрабіць. Сябры, нагадаю, што Лявон Вольскі сёння госць Еўрарадыё. Мы, натуральна, анансуем канцэрт 21 снежня ў Прайм-холе, дзе будзе граць Крамбамбуля. Мы адказваем на вашыя пытанні. Таксама вы за гэта, што мы адказваем на вашыя пытанні, мусіце лайк зрабіць і рэпост гэтага самага відэастрыма. І яшчэ хачу нагадаць, што відэастрымы дасяжныя ў Аднакласніках, у Кантакціку і ў Фейсбуку. Паўсюль дасяжныя, так што лайкайце і давайте. Давайте. І рэпост рабіць. Той, хто лепшае пытанне задасць, атрымае запрашэнне. Атрымае. На канцэрт запрашэнне на Крамбамбулі. канцэрт Крамбамбулі. Так што давайте. Так. А той, хто сапсуе калядны наш настрой, таму нічого не будзе, ні запрашэння, ні квітка. Так што давайте. А той атрымае. Саша Пушкін. Алесь Пушкін? Не, Саша. Ці не супраць Лявон, што Саша зрабіў пародыю на яго 3 чарапахі? Так. Я не в курсе, что Саша зрабіў пародыю на 3 чарапахі. Да? Але я не супраць, это народная песня, калі ласка, рабіце пародыю, спявайце, як хочаце. А ёсць нейкі кавер, які вам круто падабаецца на 3 чарапахі, які от лепш прямо, чым арыгінал, не? Ніякага такого каверу арыгінальнага няма. Ну, група Краски, вы маеце на ўвазе? Ну, мала ли хто рабіў ужо пасля Ну, такі у іх такі... У іх такі быў кавер. То это было так сівая даўніна гэта ўсё. Ну, насамрэч, але ў іх быў такі Caribbean, такі кавер смешны досыць. Усім спадабаўся удзельнікам тады. Ну, дыска. Ну так. Дыска кавер. А ёсць нейкая песня, якая вы калі есть там стварылі, ці зараз слухаце, думаеце, о, класны б кавер, нехта б на яе зрабіў? Не, няма. Калі хочуць, дык робяць людзі каверы. Было... гурт такі ёсць Югославія, здаецца, не зробілі на фабрыку кавер, нічого так. Ну так. Так, штосьці в этом было. Перыядычна робяць нейкія каверы. Ну, кавер-бэнды робяць пастаянна каверы, но там просто не адрозніш ад арыгіналу. Ну так. Калі добры кавер-бэнд, калі кепскі, дык адрозніш па выкананні, а так... Все нават падрабляюць голас. А ёсць адзін такі кавер-бэнд, ну ладно, я не буду рэкламаваць. А ладно, нічога. Такі з захаду Беларусі, які спецыялізуецца на рэпертуары Крамбамбулі і там іншых маіх праектаў, і падрабляе голас, і нават вакаліст падобны. Ого. Вось. Зараз Дрэды таксама зрабіў? Вот не ведаю. Думаю, што не. Думаю, што не наважыўся. Футра вось это фірмовае. Футра, вот я ж кінуў у 15-м годзе ў Вільні ў зале, можа быць, ён там падхапіў і... Ну, каб пашыць футра, не трэба шмат ресурсаў ніякіх. Трэба схадзіць у краму... У краму тыпу гум ці цум, і там вырабы гэтай жлобінскай фабрыкі, забітыя плюшавыя жывёлы, іхнія шкуры, узяць з іх пашыць, папрасіць маму, ці цешчу, ці сястру, ці жонку, і дачку, яны пашыюць, табе будзеш хадзіць як кароль. Ну, круто, карацей... Яшчэ якую-нибудь бижутерию навесить, взять маленькую собачку в руку и класс. А вы же без собачки были. Ладно, давайте так. Мы перерываемся з Лявоном зноў на чарговую паузу і працягнем яшчэ вось пасля гэтага размаўляць і адказваць на ваши пытанні. Будьце тут. Добра. Любов, моя машина, ти і я, напилися знов, моя єдина, на смак бензина і кави. День і ніч, дихає час, а ми з тобою живемо двоє. Автомобіль буде у нас, моє ти сонце. Я не один, і ти не одна.
ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Міністэрства інфармацыі блякавала сайт «Беларускі партызан» і гэта першае пазасудовае блякаванне СМІ. Рашэнне прынятае па выніках маніторынгу гэтага рэсурсу. На ім рэгулярна з'яўляюцца матэрыялы, у якіх змяшчаецца забароненая інфармацыя. Гаворыцца на старонкі Мінінфарма. Каментуе сузаснавальніца «Беларускага партызана» Святлана Калінкіна. Ніякай канкрэтыкі ўвогуле, ніякага ні паведамлення, ні папярэджання, ні заўваг, нічога не даслалі, і што такога яны там знайшлі, мы не ведаем. Спачатку абсалютна лжывая інфармацыя была надрукавана на сайце Савецкай Беларусі, што ўладальнік беларускага партызана ўцёк ва Ўкраіну. Размова ішла пра Дмітра Галко, які, зразумела, ні ўладальнікам не з'яўляецца, ні рэдактарам не з'яўляецца. Кіраўнік юрыдычнай службы БАШ Олег Агеев лічыць забарону прававым прэцэдэнтам, а таксама канстатуе, што ў 2017-му некалькі разоў узрасла колькасць рэпрэсій супраць беларускіх журналістаў. Мітрапаліт Мінска-Магілёўскі арцыбіскуп Тадэуш Кандрусевіч спадзяецца, што папа рымскі на лета наведае Беларусь. Пра гэта Кандрусевіч распавёў журналістам у Мінску 15 снежня сёння. У 2018-м папа Францішак плануе адведаць нашых суседак Літву, Латвію, Эстонію, магчыма, зазірне ў нашу краіну. Выбрана найсмяшнейшае фота дзікай прыроды 2017 года, паведамляе сайт comedywildlifephoto.com. 3 савы сядзелі на галінцы, раптам адна з іх сарвалася і ўпала. Гэты момант зафіксаваў фотограф з Венгрыі Тибор Керц. На сайце можна пабачыць і найлепшыя здымкі дзікай прыроды бягучага года. Еўрарадыё.фм і еўрарадыё.by. Спасылка. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Гэта па-ранейшаму жывы эфір Еўрарадыё, па-ранейшаму Лявон Вольскі уласнай персонай у нашым эфіры, і мы па-ранейшаму адказваем на вашыя пытанні. Лайкі, рэпосты можаце больш не ставіць, ужо досыць. Карацей, Александр Фірулёв пытаецца. Мне вельмі цікава, каб мы калі каму чаго. Гэта ўсё ж з каласоў ці нейкі збіральны выраз. Я калі чытаў п'есу таксама Караткевіча, Кастусь Каліноўскі, мне адказ Шоціка на допыце вельмі знаёмым здаўся. Калі б нешта такое, то яно можа б і так, а каб гэткае нешта, яно можа і даль Бог нічога. Дзякую вам за ўсё. Ну, это такі фолькавы такі выраз народны. Ён існуе шмат у якіх варыянтах. Ёсць калі каму чаго, ёсць вось то, як вы працытавалі, вельмі шмат варыянтаў гэтых. Усе іх зараз немагчыма агучыць, так што, ведаеце, гэта прыдумаў беларускі народ, каб паказаць выключнасць свайго характару беларускага народнага. Ліка Салі. Лявон Артурович, ці сапраўды вы навучаліся ў школе нумар 127 горада Менска? Я вывучаўся там. Калі ўжо навучальныя установы будуць насіць вашыя прозвішча? Дзякую за адказ. Звар'яцелі, якое прозвішча? Ну, я ж яшчэ жывы чалавек, што вы гаворыце? Я ж не Назарбаев. Ну. Максим Комлик. Мне всегда нравился Лявон за его позицию и позитивность. Смотрю на вас и улыбаюсь. Человек несет позитив во всем, в разговоре, в музыке. Всем бы белорусам такое настроение. В общем, молодец, дядька. Дякую, дядька. Сергей Самусевич. Дядька Максим. Максим его зовут? Максим, вы запамінайце пытанне, нам ж трэба будзе вызначыць лепшае. Ну, як бы, калі вы канцэрты ўсе памятаеце, тады вы дадзеце пытанне будзе памяць. А вот тут з пытаннямі горш з памяці. Ну, добра. Добра, будзем фіксаваць. Не. А Сергей Самусевич, Лявон, скажыце, калі ласка, які там у вас настрой у лясах партызанскіх? І дзякую вам вялікі за вашыя вылазкі і творчасць. У нас прыўзняты. Мы там у лесе рэпетуем, потым вылазім сюды, записываем хутенька. Прыходзім у спортзалю, там наводзім шоргат страшны, бо мы не ўмеем нічого рабіць, вы ж бачыце па кліпе. Вось, і потым сыходзім зноў у лес, там працягваем музычнае і фізычнае практыкаванне. Так. Иван Морозько, по ощущениям, запреты сняты только в Минске или готовы вы и планируете ехать в регионы? Паступова будуць здымацца паўсюль забароны, але невядома, наколькі гэта будзе працягвацца трывала і надоўга. Будем сподеваться на лепшее. Александр Волошин. Нет. Левон, когда приедешь в Гродно, очень тебя ждем. Ну, ёсць пляны, але пакуль не буду казаць пра гэта дакладна, таму што зараз будзе мёртвы сезон, хлопчыкі і дзяўчынкі, які пратрывае палову зімы, а там будзем ужо бліжэй да весны меркаваць нешта.
Мы вельмі хутка пачалі размаўляць, таму што вельмі шмат пытанняў. Таму што вельмі шмат пытанняў, Так. вельмі хутка трэба адказаць. Піша нехта з Украіны. Артём, коли ми можемо почути ваші пісні «Лявон»? Боже, і у Варшаве чакаюць, і ў Гродні чакаюць. На Украіну ёсць план у нас на пачатку лета. Будзем спадзявацца, што яны спраўдзяць, усё атрымаецца. Олег Чунадра. Добрый день, Лявон и Еврорадио. Лявон, если бы вы поймали золотую рыбку, какие бы вы 3 желания загадали? Пропускаем пытанне, тому што это занадта. Зараз я буду думаць доўга. Не гэта, а вось лепей. Не, то адмяняецца, а вот цяпер, ведаеце, это до конца дня пройдзе. А у нас эфир короткі, подсмажить трэба. Так. Владимир Грибоедов. Лявон, вы когда-нибудь увольнялись с работы? Меня не хотят увольнять. Что сказать такому начальнику, чтобы уволиться? Не ругательное. Что сказать? Может быть, я не ведаю. Трэба куда-нибудь в милицию залететь по пьянце. Альбо скажите, что вы выйдете на пикет супраць чаго-небудзь. Возьмите шильдочку какую-нибудь, там, я супраць, там, я калісьці выходзіў на мітынг, у меня была такая с собой шильда, не за сіллю мультиков на БТ. Вось выйдете с гэтым пикета, вас на завтра звольняць з працы, по мне падаецца. Придумайте что-нибудь яшчэ такого тыпу. Протестуйте супраць чаго-небудзь, и все. Это, мне падаецца, лёгка у нас в Украине. Нават я беру назад про пьянку и выцвярэзнік. Не, это лишнее. Не трэба организм свой гвалтить. Просто берите, напишите аккуратно. Добрым почерком, как было читально, и все, и выходите, и завтра не будет. До помника Ленина. Балахович. Ленина, Калинина, Дзержинская, кого? Выбор велизарный. Балахович. Балахович уже? Балахович, ну. Ці дась НРМ концерт у Золотым Складе на свой 25-годзе? Я не ведаю, насамрэч. Со мной никто не звязваўся. Так, Лявон, чарговае пытанне пра замежжа. Прывітанне. Александра Ефімова пытаецца, чакаем у Празе, калі можа адбыцца ваш канцэрт. У Празе мае адбыцца канцэрт, вы просто з языка знялі. Мы не хацелі піарыць, бо сёння піарым прайм-кол, але 6 студзеня мы плануем у Празе даць акустычны канцэрт калядны. Круто. Чакайце, ось хорошее пытанне. Бородка Даниэль, спадар Лявон, у якіх дакладна лясах ваш атрад магчыма знайсці? Это я не скажу. То вам скажешь, в якіх лясах, а потом вы праведзеце хвост за сабой тады. Вадим Иванов, Лявон, якое жаданне ці які падарунак вы замовілі Святому Мікалаю на каляды? І ці верыце вы ў цуды? Я таксама не скажу, а то я вам скажу, не спраўдзіцца нічога. Я веру, безумоўна, веру ў Святого Мікалая. З раннего дзяцінства. Тады я веру у яго ў вобразе Деда Мороза, потым Санта-Клауса, цяпер я ведаю, што это Святы Мікалай насамрэч. Ну, наш же беларускі Святы Мікалай, правда? Святы Мікалай, безумоўна. Я так сама гэтаму упэўнена. Слухайце, Артём, ёсць яшчэ Зюзя, но ён паганскі такі. Ну, так. Ён не прыносіць, мне здаецца, нічога. Ну, вось, бачыце. Таму што у немцаў, напрыклад, з Санта-Клаусам разам прыходзіць такі кнэшт Упрэшт. Ведаеце такого персонажа? Я веду толькі Нікалауса. І калі ты кепска сябе паводзіў, он у лес цябе забірае. Жорстка так. А ў чэхаў ён не кнэшт, там нейкі іншы. Дае так, калі кепска паводзіў, гарэлую бульбіну табе, можа. На табе за ўсё добрае, што ты зрабіў. Нісы хорошыя, што ў нарвежцаў. Але я не ведаю, што гном такі. Гном, які прыносіць усё. Так, давайте далей. А тут столькі пытанняў, столькі пытанняў. У нарвежцаў у шведаў яшчэ ёсць Санта-Люсія. Санта-Люсія? Так. 13-го недавно было святкаванне. Так. Я не здолеў патрапіць. Ну, добра. Добра, давайте далей. Артём Мусаелян. Лявон... Мусаелян? Нормально. Группа Крамбамбуля будет существовать? Какие новые песни будут в 2018 году? Ну, вось одна ж ёсць новая песня яшчэ в 17-м. Паглядзім, калі ўсё будзе добра, будзем існаваць. А што там? Ну, будзем па лясах там бадзяцца, потым вылазіць, калі будзе нагода, потым зноў заходзіць туды. Яна Дарохава, будуць ли яшчэ канцэрты ў Мінску? Хацелася б. Ну, і нам хацелася б, а ці будуць, пакажа час і... Покажа час. Олеся Евелина. Читаю так, тому что это все у латинцы и заўсёды складана прачытаць. Конец года, час подводзіць вынікі, што самае неверагоднае ці вясёлае адбылося з вами ў гэтым годзе? Неверагоднае тое, што было шмат канцэртаў прэзентацыйных, выйшаў альбом, на мой погляд, удалы. Яшчэ розныя творчыя спраўдзіліся пляны удзелу ў розных праектах цікавых і вы бачыце. А вясёлыя?
А это все было досыць весело. А, это сумно вы лічыце? Сумно и нудно. Аліна... Веселые были фестивали, были веселые розныя вандроўкі. Окей. Всяго было в этом годзе. Аліна Цітавец, скажите, калі ласка, адкуль вы чэрпаеце натхненне? З усяго, что есть вакол. Стас Пешко. Лявон, лично я, как человек, рожденный не в Беларуси, познакомившийся с творчеством Кондрата Крапивы, остался под неизгладимым впечатлением, а какие белорусские поэты нравятся вам. Обязательно с ними познакомлюсь. Ну, познайомитесь з творчасцю Алесі Разанова, калі ласка, тады. У яго, дарэчы, зараз вось юбілей у Так. гэтыя дні. Угу. Владимир, карцей, што за квест будзе ў нядзелю? Ці пабачыць вас удзельнікі квеста? Паглядзім. Ну, прынамсі, у прэс-рэлізе абяцалася. Ну, вы давайте записывайте, формуйте команду и удзельнічайце ў квесце, а там паглядзім. А Даниил Ярмалкевич, я читала одно интервью Жадана, што ён вельмі любіць вашыя альбомы і творчасць. Ці не плануеце з ім з сабакамі ў космосе нейкую супрацу? Ну, з сабакамі ў космосе не планавалася, калі запросяць, я з задавальненнем. Раптам Сергій зробіць нейкі трек, я магу запісаць там голас. Ну, дарэчы, цікавая ідэя. Угу. Так, тут складана, давайте одно пытанне, і, відаць, мы на гэтым будзем заканчваць і выбіраць ужо лепшае. Зараз. Памятаеце, я вам казала, што вось. Давайте, это страшно горача, я не подумал, что не знял шалик, а теперь уже поздно его сдымать, потому что ты же сидишь как бы в певном имидже, и теперь уже просто полный гамон начинается. Так, давайте. Дмитрий Петров. Культурная принадлежность любого народа в 21 веке входит в состав мультикультурных сообществ мира. К какому мультикультурному сообществу относится Беларусь? Российскому, европейскому, англосаксонскому? Беларусь относится до белорусской культурного что? Мультиграмадства. До беларускага грамадства, до беларускага эгрэгара. Вось. І все гэта разам выходзіць у мультикультурны, мультиграмадскі, мультиэгрэгорны, сусветны, усезямны наш, як это называется? Ну, вот все гэта. Што складае зямлю. Культуру зямлі. Это уже адказ на пытанне? Так, это адказ на пытанне. Так, добра. У нас яшчэ ёсць одно пытанне. Бачыце, як мы хутка. Ну, справіліся. Мы просто вельмі доўга гаворым. Ну, у сэнсе хутка гаворым, так? Ну, спрабуем. Начальство сказала, на все пытания отказали. Вось мы и тараторим. Слухайте, мне тут пишут, что мы все ж будем з Лявоном абіраць пераможцу па-за эфірам, і потым мы абавязкова ў сацыяльных сетках агучым пераможцу, потому что вельмі шмат пытанняў, і мы зараз будем тут яшчэ палову дня просто... І все такія разумныя, гэта раз такія все разумныя гэтым разам. Нават не было пытання, чаму ваш гурт называецца Крамбамбуль. Ну, давайте я вам якое-нибудь пытанне аддам, а то ўсё, і так уже не задавалі. Не, ну глядзіце. Вот ну, одно задавайце. Все, апошні, як вы ставіцеся да гэтых вось батлаў, якія там хайпанулі вельмі моцна ў гэтым годзе? Я маю на увазе аксіміноры... Ой, аксімінор так само, аксімажор і аксімінор. Два батлера. Аксімінор, аксімажор. І самы галоўны аксібікар яшчэ. Аксімімор, аксідіец. Аксімірон. Тут, бачыце, ну вот, мне просто музычная адукацыя, я адразу прызнаюся, таму у мяне это мінор і вылез, так? Не то, што мне вось няма нічого не вылазіць. Толькі бары на пятым ладзе. Як вы думаеце? Як вы думаеце, чаму раптам это так стрэліла? Чаму это рэп папёр з усіх бакоў і ўсе сталі гэтым так цікавіцца? Ну, блізка моладзі, і потым яны пра надзённае, там, з нармальнай нецэнзурнай лексікай, все это. Як у двары, вот ты ходзіш у двары, там, размаўляеш між сабою, так, бачыш, зоркі. Ну, зоркі таксама так размаўляюць між сабою, адзін аднаго там паліваюць, і все класна. Все это блізка, таму што... Але... На мой погляд, гэта крышачку... У Штатах это было даўным-даўно. Ну, так. Это батлы, там, калі адзін аднаго ненавідзеў, там, як у нас, напрыклад, Вінсент і гэты, хто там, кепскі нейкі. Кроу? Не? Ну, Кроу таксама, там, ну, цяпер там, ЛСП там нейкі. Так, он таксама, вы паганыя. Ну, это прынят у рэпераў, правильно? Но гэта, мне здаецца, у Злучаных Штатах і на ўсёй этой тэрыторыі было значна даўней. У нас толькі цяпер стала модным такім папулярным. Але гэта як бы ўвогуле на тэрыторыі Еўропы. Зараз і немцы там рэп пачалі на сваёй мове чытаць. Яны заўсёды чыталі. Да? Так, і французы чыталі заўсёды. Ну зараз неяк это ўсё... Чорныя французы чыталі рэп таксама. Ну, чорныя. Ну і карацей, а мы зможам? Вот беларускія рэперы, дзе яны? Чаму яны нічого не чытаюць? Ну хто дзе?
хто ў Варшаве, хто ў Піцеры. Ну і што нам рабіць? Нічого чытаць. Мне больш падабаюцца гэтыя батлы і папулярнасць гэтага чытання, чым колішняя блатная рамантыка і так званы шансон, які да шансону, в прынцыпе, не мае ніякага дачынення, мусіць называцца проста блатняк. Вось, гэта, мне здаецца, значна горай, калі ўсе такія турэмная рамантыка. Ну, ясна, а вы б каго на батл пазвалі? Вось, каму б вы? Так я ж не па тых справах. Ну, а раптам? Ну, чаго мне на батл кагось? Не, я не па тых справах. Мне трэба ствараць і дзеліцца з народам, а не лаяцца і насылаць праклёны на галаву суперніка. Просто нейкія мы ўсе інтэлігентныя беларусы. І так ёсць з кімось чым змагацца. Это, дай Боже, тут хапае гэта звыш галавы. Слухайце, вось зараз вы сыграеце вялікі канцэрт 21 числа у прайм-холе, так? 21, вот ідзіце туды. Пабачце, які ён будзе вялікі, як вас будзе будзе шмат. І вось Лявон заробіць грошай з гэтага канцэрту, вы патраціце іх на крыптавалюту, прызнавайцеся, на біткоіны. Зараз гэта яшчэ круцейшым батлы. Я тут некампетентны з гэтымі біткоінамі. Ну, а што это такое? Адзін беларускі такі эканаміст нефармал сказаў, што не лезьце туды, калі вы некампетентны, і нічого не набывайце. Так што, хаця ёсць жа ж такія легенды, што адзін мастак прадаў карціну, а от калісьці, а цяпер азалаціўся. Ну так. Вот, дарэчы, песня «Азалаціцца» таксама будзе. Якія песні мы пачуем? І вы пачуеце не толькі песні, вы пачуеце ж новыя дуэты з людзьмі, якія раней з Крамабулі ніяк не былі звязаны. Досыць нечакана. Я не буду зараз нічого раскрываць паступова, таму што піар-менеджер будзе паступова адкрываць карту. Ну так, это ж сакрэт заўсёды, асабліва ведаючы вашага піар-менеджера. Але песня «Азалаціцца», яна будзе там. Кожнаму хочацца азалаціцца. Вот ён хоча набыць біткоін, а заўтра раз і скокнула, і ён мільянер. Вось это клас. Я в это не вельмі веру, конечно. Напішыце песні пра біткоіны. Ну, это ж аднадзёнка будзе. Ну, Саўка ды Грышка. А Саўка ды Грышка? Не выказваўся яшчэ на гэту тему? Не. Цяпер радзей яны выказваюць, чым раней, то вы далі цікавую ідэю. Зараз прыеду да хаты і напішу. Лявон, мне ўжо тут зноў паказваюць ты ўсе крыжы, ўсё, мы мусім з вами завяршацца. Дзякую вам вялікі, што вы да нас прыйшлі. Дзякую, што запросілі. Пераможцу мы зараз вызначым. Я ўжо вызначыў. Ну, вось, не будзем казаць. Добра. Карацей, ўсё, прыходзьце на канцэрт 21-го, гэта будзе крута, як заўсёды ад тапырка і ўсё астатняе. Вдоль